Талент дазваляе перамагчы ў гульні. Аднак толькі каманда і інтэлект выйграюць алімпіяду. На працягу 35 гадоў наша 4-я сталічная гімназія застаецца самай буйной беларускамоўнай установай агульнай сярэдняй адукацыі нашай краіны. Мы ставім амбіцыйныя мэты і на падставе вопыту ўпраўленчага таленту імкнемся да іх вырашэння. Вось так жылі ваши продкі некалькі стагоддзяў таму назад. Цэнтр нацыянальнай культуры дазваляе вучням пазнаць побыт беларускага народа ў 19 стагоддзі. Ці ж гэта не абуджае самасвядомасць, грамадзянскасць і патрыятызм? Гэтыя кросныя былі створаны ў канцы 19 стагоддзя і вось у такім стане яны трапілі да нас у гімназію. І паглядзіце, якія цудоўныя вырабы ствараюць нашы беларусы. Кожны кабінет нашай установы утрымлівае беларускі куток. Гэта тое, што набліжае нас да каранёў. Гэта тое, што абуджае ўнутраныя сілы. Так, мы прыкладаем вялікія намаганні для фарміравання ў вучняў нацыянальнай ідэнтычнасці. Добрай раніцы, шаноўнае спадарства! Сёння мы з вами зможам дакрануцца да невычэрпнай беларускай культуры, якая з'яўляецца падмуркам нашага народа. Гартаем старонкі летапісу гімназіі. Хто толькі не завітаў да нас. Былі ганаровыя госці з Расіі і Кітая, Азербайджана і Узбекістана, Таджикістана і Кіргызстана і іншых краін. Больш таго, нашы вучні і настаўнікі самі пашыраюць культуру беларускага народа па-за межамі краіны. Паспяхова у 2024 годзе калектывы «Дзяніца» і «Сябрына» пацвердзілі званне узорных. Усё прамкнёна беларускасцю. Як кажуць, ад лыжкі да сцежкі. Мы працуем згуртавана, апантана, з запалам і энтузіазмам. Працаваць поруч – дэвіз нашай каманды. І ў такой рабоце ёсць плённыя вынікі. У 2024 годзе гімназічны калектыў перамог у конкурсе «Лідар сталічнай адукацыі». У выпуску 2025 года кожны трэці гімназіст – уладальнік залатога медаля. Што галоўнае? Гэта нашы дзеці. Закранаючы думкі, пачуцці, свядомасць, мы выхоўваем сапраўдных грамадзян, патрыётаў, беларусаў.